Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады знову сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вечерний Витебск». Всем тоже говорю добрый вечер, тебя приветствую. Вітаю. Ваня, ну сёння мы зноў будзем звяртацца да гісторыі, дакладней да таго, што засталося ад гістарычных будынкаў. То есть свидетели этой истории. Так, так, сведкі гісторыі непасрэдна па ўсёй Віцебскай вобласці. Ну, мы шмат вандравалі ў нашых праектах таксама і назіралі за тым, што вельмі шмат засталося і сядзіб, і нейкія розныя будынкі, але ну, кожны з іх у розным стане. И, як звычайна, яны шукаюць сваіх уладальнікаў. Счастливых, причем действительно владельцев. Они в таком законсервированном состоянии, конечно, могут находиться очень долго, но хотелось бы, чтобы наше историко-культурное наследие получило вторую жизнь, и для этого должно совпасть много факторов. Должна быть заинтересованность тех людей, которые готовы с этим что-то делать дальше, превращать это в какие-то объекты, которые будут и привлекать внимание, и в принципе, радовать, наверное, наш глаз своей красотой. Таких объектов много. Сегодня прям по списку мы пройдемся и даже покажем, на что можно претендовать, расскажем, что нужно сделать для того, чтобы... замок, хоча які. Ну, есть, да, такие. Тоже наверняка люди, которые мечтают о своем небольшом замке. В общем, обо всем об этом сегодня пойдет речь. Буквально через пару секунд будем представлять наших гостей. Это «Вечерний Витебск». Давайте начинать. Сябры, сёння у нас у гостях Дзяніс Юрчак, галоўны спецыяліст управлення культуры Віцебскага аблвыканкама. Ну і, як ужо ўсе ведаюць, кандыдат гістарычных навук, дацэнт таксама, канешне. І Віталій Фамін, галоўны спецыяліст аддзела культуры Віцебскага гарвыканкама. Ну вось сёння пойдзе у нас гаворка ўсё ж такі пра гісторыка-культурныя нашы каштоўнасці, так, непасрэдна пра будынкі. Вось у нас нават ёсць спіс, где что, и фотоздымки, и сапраўды такая проблема есть, что некоторые звяртаются на аукцыоны, да, ці там за одну базу, як зараз можна набыць цэлую сядзібу, а потым высвятляецца, што ну, хтосьці, напэўна, на стадыі ўжо такой, што трэба туды і грошы, вядома, і нейкіх намаганняў фізічных, і потым, ну, як сказаць, ну, здуваюцца, і потым зноў трэба... Ну, переоценил свои силы. Так, такое ну, тоже бывает. Бывает такое, ну, з кожным абсалютна, і трэба шукаць зноў новага чалавека, які вдыхне новае жыццё. Ёсць такое? Праблемы ёсць. На вялікі жаль, у нас хапае тых помнікаў архітэктуры, аб'ектаў гісторыка-культурнай спадчыны, якія не выкарыстоўваюцца, якія шукаюць новых уласнікаў ці тых, хто зацікаўлены ў іх аднаўленні. Таму што далёка не заўсёды шмат зваротаў у нас бывае, там давайте аднаўляйце, а пытанне ў тым, што у будынка ёсць канкрэтны ўласнік. Прычым вельмі часта нават гэта прыватны ўласнік, на якога, згодна з Кодэксам Рэспублікі Беларусі культура, ускладзена уся адказнасць за захаванне гісторыка-культурнай каштоўнасці, уласнікам якой ён з'яўляецца. Вось тут узнікае праблема. Асабліва, зразумела, аб'ектаў хапае, у нас ёсць увогуле праблемныя аб'екты. Некаторыя, скажем так, гісторыя гэтых праблемных аб'ектаў завяршаецца станоўча. Ну, хацелася б верыць, што завяршаецца станоўча, таму што з'яўляюцца пэўныя зрухі. У нас на працягу апошніх з 22 по 25 год дзейнічала спецыяльная праграма па прыцягненні да гаспадарчай, да выкарыстання гаспадарчай дзейнасці якраз гэтых невыкарыстоўваемых гісторыка-культурных каштоўнасцей. Усяго гэта план налічваў 68 адзінак, 68 аб'ектаў. Гэта даволі вялікая колькасць у параўнанні з іншымі рэгіёнамі, але трэба разумець, што і па колькасці гісторыка-культурнай каштоўнасці Віцебская вобласць з'яўляецца другой у рэспубліцы, таму калі ў нас больш помнікаў архітэктуры ў параўнанні з іншымі, зразумела, што і працэнт тых, якія не выкарыстоўваюцца, яны таксама могуць быць вялікія. І кожнага аб'екта, ў прынцыпе, свой лёс, свой складаны лёс, дзесьці гэты лёс завяршаецца пазітыўна. Па выніках, напрыклад, праграма, якая, не праграма, плана прыцягнення да уцягнення ў гаспадарчую дзейнасць, тут ёсць чым нават ганарыцца. За гэты час у нас фактычна 15 аб'ектаў былі
уцягнуты ў гаспадарчую дзейнасць, і ёсць канкрэтныя вынікі, якія можна паказаць, канкрэтныя фотаздымкі, тым больш, што адразу, ну вось мы бачым, музей у Лепелі, раней не выкарыстоўваемае здание, будынак, які цяпер выкарыстоўваецца як Лепельскі раённы музей. Гэта прыватная уласнасць, калі прыватны ўласнік прыйшоў, набыў будынак, і зараз выкарыстоўваецца як, па сутнасці, гандлёвы ці офісны цэнтр. Яшчэ адзін унікальны прыклад — Вялікая Любавіцкая сінагога, пра якую асобна можна, ну зараз акцэнтуем увагу, каб не непасрэдна пры праглядзе. Так званая чырвоная бальніца на верхнім замку ў Полацку. Гэта кадэцкі, сучасны полацкі кадэцкі корпус, кадэцкае вучылішча, і там адразу некалькі будынкаў. Яшчэ адзін аб'ект у Полацку, прычым той аб'ект, які доўгі час у самом цэнтры стаяў, і доўгі час ва ўсіх узнікала пытанне, што з ім будзе, ну, адноўлены. Прыклад, калі зноў прыватны ўласнік прыйшоў, набыў будынак на вуліцы Калініна, зараз вось ён набыў свой першапачатковы выгляд, ачышчаны фасады, і тыповая цагляная віцебская архітэктура прадстаўлена непасрэдна, яе можна бачыць. Таму прыкладаў, у прынцыпе, за апошні час у нас хапае, і можна сказаць, тут ёсць чым ганарыцца. Мы першыя ў рэспубліцы па колькасці аб'ектаў, якія уцягнуты ў гаспадарчы зварот. Гэта зроблена і дзякуючы дзяржаве, мясцовым органам улады, і рэспубліканскім органам улады таксама, таму што фінансаванне, напрыклад, аб'ектаў Полацку адбывалася за кошт дзяржаўнага бюджэту, але там вельмі добры вынік. У самом цэнтры у нас з'явілася некалькі значных і знакавых аб'ектаў, якія ў тым ліку прыцягваюць турыстаў, што для калыскі беларускай дзяржаўнасці вельмі важна. Ну і роля прыватнікаў таксама. Ну і плюс варта сказаць асобныя словы падзякі ўсё ж такі рэлігійным арганізацыям, абшчынам, якія таксама звяртаюцца да сваёй былой уласнасці, таму што Вялікая Любавіцкая сінагога, якую мы бачылі, доўгі час стаяла ў руйнаваным выглядзе, і ўсе добра ведаюць складаны лёс гэтага аб'екта. Прычым гэта самая бліжэйшая сінагога, якая знаходзіцца да дома сям'і Марка Шагала, і зразумела, што гэта той аб'ект, які варта выкарыстоўваць для прыцягнення турыстаў, і хутчэй за ўсё з улікам нават успамінаў самого Шагала, калі чытаць, ён не здарма ездзіў у Любавічы да мясцовага равіна. Хутчэй за ўсё, з вялікай доляй верагоднасці можна казаць, што ён таксама адносіўся якраз да гэтай плыні ў іудаізме. Таму, па сутнасці, гэта яшчэ адзін унікальны аб'ект. Аб'ект, які быў адноўлены ў вельмі сціслыя тэрміны, але спачатку не вельмі хтосьці збіраўся ўкладваць грошы ў гэты аб'ект. Ну, атрымалася так, што калі аб'явілі, што аб'ект можа быць прададзены за адну базавую велічыню, спачатку з'явіліся нейкія патэнцыйныя інвестары, якія, праўда, выклікалі пытання, а потым з'явіліся гістарычныя ўласнікі, якія вярнулі сабе будынак, і цяпер ён упрыгожвае горад. Ну, правда, хто мы пасля гэтага, калі яўрэям прадалі іх сінагогу? За одну базу. Пытанне ёсць. Ну там не за одну, там ужо яна не рэалізоўвалася, і ўсё ж таки была вылучана зямля дзеля стварэння культавага аб'екта, там пайшло па-іншаму, але спачатку спрабавалі прадаць, і пытанне была не ў адной базавай велічыні, але галоўнае, што аб'ект ёсць, аб'ект у цэнтры горада, і упрыгожвае горад Витебск, однозначно является важным туристичным объектом. И не изменил свое назначение. Это ведь тоже очень важно, потому что мы еще будем говорить дальше. В некоторых случаях ведь можно перепрофилировать здание, давайте так проще говоря. Ну, с религийными, с культовыми это великая проблема на конт перепрофилировки. Да, здесь понятно, да. И про это крыху особенно скажем. Тому вынік ёсць. Больш таго, гэта толькі тое, дзе работы завершаны. Пры гэтым працягваюцца работы на многіх аб'ектах, таму што гэта справа не такая простая. Па колькасці прададзеных невыкарыстоўваемых гісторыка-культурных каштоўнасцей вобласць таксама першая, прададзеных праз аўкцыён. Праўда, тут адразу скажем, што на вялікі жаль не ўсе аб'екты, якія былі рэалізованы праз аўкцыён, у іх з'явіўся рэальны шанец на аднаўленне. Асада Дзедзіна ў Меўрскім раёне. Уласнік прыйшоў, спачатку сабраў смецце, быццам нешта там праводзіў, але затым праблема стала. Другі прыклад, сядзіба ў Опсе. Прыйшоў уласнік, прычым юрыдычная асоба, якая нават там гучна называлася, не будзем рабіць рэкламу, тым больш аб'екта, тым, хто зараз ужо не існуе. А потым гэтая юрыдычная асоба
потрапіла у не самый лепшы эканамічны стан, па сутнасці шмат было даўгоў, у выніку іх рахункі былі арыштаваны, і арыштавана была ўся маёмасць. У выніку цікавая сітуацыя, шмат людзей звяртаюцца, чаму дзяржава там нічога не робіць, а будынак, які па сутнасці варта захоўваць, ён знаходзіцца пад арыштам. Яго нельга ні забраць, ні прадаць, таму што ён арыштаваны. Ну, тым больш там ужо праводзіліся нейкія працы, і Работы там праводзіліся. калі мы яшчэ ездзілі на здымкі, там, здаецца, можна было увайсці ўнутр, зараз там все гэта зачынена, і працы там... Ну, зараз, на шчасце, аб'ект усё ж такі прададзены ўжо не па лініі мясцовых органаў улады, а якраз праз як арыштаваная маёмасць, ён прададзены, з'явіўся ўласнік, які мае досвед работы на падобных аб'ектах, і хочацца верыць, што аб'ект ізноў жыве. Ну, па меншай меры, з'явіўся шанец. Прыходзіць чарговы інвестар, які актыўна пачынае займацца, і вось яно, здаецца, будзе працаваць. Доўгі час прадавалі, напрыклад, былы манастырскі корпус у Дуброўна. Ён прададзены ў мінулым годзе, і зноў шанец ёсць. Глыбока, вельмі доўга кармелітаў прадавалі, нарэшце з'явіўся. Тое, што за царквой вось гэта. З'явіўся пакупнік, і хочацца верыць, што аб'ект таксама ажыве. Хаця ў нас ёсць прыклады, калі мы адну і тую ж сядзібу прадавалі тройчы. 2 разы прыйшлося вяртаць назад у дзяржаўную ўласнасць. Ну, зараз гэта сядзіба Альфрэда Ромера ў Карлінова, Пастаўскім раёне. Зараз быццам бы ўласнік усё ж такі Это драўляная. Драўляная, зараз ён праводзіць ужо, і каторы год праводзіць работы, але у прынцыпе сядзібе нічога не пагражае. Хаця, на мой погляд, гэта адна з такіх самых непрыглядных сядзіб, якая б магла прыцягнуць уласніка, але патэнцыйны інвестар знайшоўся. У Віцебску рэалізавана некалькі аб'ектаў, і тут таксама, ну, Пакроўская 7, цэлы комплекс, і работы ўжо па першых аб'ектах знаходзяцца, ну, па меншай меры фасады расчышчаны, яны ўжо ўпрыгожваюць вуліцу. Ну вось, таму што там зноў Вуліцу Пакроўскую. як і на Калініна, тынкоўка ўжо знята, і зноў-такі чырвоная цэгла адкрылася, і гэта вельмі прыгожа. Яшчэ адзін аб'ект, знакавы аб'ект, гэта Суворова 30 і Суворова 30 корпус 4. Таксама прыйшоў інвестар. Аб'ект рэалізаваны праз аукцыён, прычым за рэкордныя грошы для свайго часу. Тады ўсе сродкі масавай інфармацыі пра гэта заяўлялі. Зараз адзін самы маленькі з гэтых будынкаў ужо па сутнасці на стадыі поўнай гатоўнасці, і я спадзяюся, што ў хуткім часе ён ужо ўпрыгожвае горад. Больш таго, ён унікальны, таму што гэта адзіны аб'ект у горадзе, які крыты дранкай. Таму нават гэта ў рэстаўрацыі улічылі, і ну, пытанне, там верагоднасць была, што яна была, ці ўсё ж такі была дахоўка, але вось уласнік настаяў, і ў прынцыпе гэта магчымасць была. Таму што адназначна даказаць мы не маглі, што канкрэтна было на даху, а як прыклад такой унікальнай забудовы таго часу, каб увогуле паказаць, чым накрывалі дах, ну, гэта выдатны будзе прыклад, тым больш там будзе нейкая кавярня ці штосьці яшчэ падобнае. У цэнтры горада гэта вялікі плюс. Ну і сам будынак будзе, на ім будуць праводзіцца работы. Таму прыкладу у нас у прынцыпе хапае, дарэчы, у нас ёсць яшчэ прыклад рэалізацыі інвестыцыйнага праекта. Калі прыходзіць уласнік, не проста набывае, а ён падпісвае дамову з дзяржавай, атрымоўвае пэўныя падатковыя льготы, і гэта яшчэ адна наша славутасць, дом Гласка ў Рассонах. Так званы дом 100 акон. Помнік даволі позні, можа, у параўнанні з некаторымі, але тым не менш унікальны. Найбольш знакавы аб'ект для цэлага раённага цэнтра. Адзінае, на што варта звярнуць увагу, вельмі часта пішуць Глазка, але насамрэч гістарычна ўсё ж такі прозвішча праз «С» пісалася, таму Гласка. Таму, у прынцыпе, падобных аб'ектаў хапае, яны рэалізуюцца, але хапае тых аб'ектаў, якія зараз выстаўлены на продаж ці могуць быць набыты. Прычым працэс ідзе пастаянна. Напрыклад, зараз у бліжэйшы час адбудзецца аукцыён, дзе можна за адну базавую набыць сядзібу Цюндзявіцкіх у Талочынскім раёне. Ёсць ізноў ж такі
Ну, до речі, можна і фотоздимки показати некаторых аб'ектаў, якія патэнцыйна могуць набыць новага ўласніка. Гэта Асвея, Верхнедзвінскі район. Это бывшая больница, да, по-моему? Былы госпіталь, часткова будынак выкарыстоўваецца, але абшчына гатова адмовіцца з улікам таго, што яна гэта не можа каталіцкая пацягнуць. абшчына. Там абмяркоўваецца, там быццам бы патэнцыйныя інвестары ёсць, але як атрымаецца? Беліца. Славутая Беліца. Беліца, полымя, Беліца. Сенінскі район, шэраг забудовы. Там увогуле ад сядзібы свяцкага шмат чаго засталося, і мы бачым, у якім стане. Па сутнасці, накрыць дах, Ну, гэта, памяняць здаецца, дах. спиртзавод былы, так? Гэта будынак? Тут некалькі аб'ектаў. Ну, сама сядзіба у найбольш горшым стане, але тым не менш аб'ект, які калісьці таксама, на вялікі жаль, быў набыты замежным інвестарам, але не пашанцавала, ён проста памёр. Яшчэ адзін знакавы аб'ект, сядзіба Макшыцкіх. Пра яе зараз крыху асобна скажу, таму што вельмі цікавы аб'ект, які патэнцыйна можа быць набыты інвестарам. Так, Арэхаўна, Ушацкі раён. Таксама, на вялікі жаль, аб'ект быў прададзены. Уласнік пачаў работы, але потым з-за фінансавага стану вымушаны быў сысці, адмовіцца. Ну, вось сядзіба Цюндзявіцкіх, якая зараз у Галошава прадаецца у Талочынскім раёне. Таму, ну, завяршаючы пра Беліцу, прыйшоў уласнік, гатовы быў укладваць грошы, але самого чалавека не стала, які набыў гэта. Тыя, хто прэтэндаваў на яго спадчыну, пачаліся спрэчкі, там вельмі доўгія разборкі. У выніку, па сутнасці, будынак занядбаны, нічога не робіцца. Прыйшлося райвыканкаму прымаць рашэнне, і зноў за невыкананне дагавору на набыццё аб'екта ён быў вернуты ў дзяржаўнай уласнасці, покуль ідзе пошук патэнцыйных інвестараў. Наконт сядзібы Макшыцкіх у Аршанскім раёне. Чым цікавы аб'ект? Аб'ект цікавы хаця б тым, што ён знаходзіцца па сутнасці на скрыжаванні двух важных кантынентальных аўтадарог. М1 зусім побач і Е95. Яшчэ адна дарога зусім побач. Больш таго, будынак стаіць побач камунікацыі, амаль усе ёсць. Таму, калі хтосьці туды прыходзіць, набывае гэты аб'ект, там асабліва праблемаў няма з падводам вады. Здаецца, там і газ побач, электрычнасць, там усё ёсць. Адзінае, што варта правесці рэканструкцыю самого гэтага будынка. Доўгі час гэта не рабілася мінулым уласнікам, які раней калісьці ў 90-е набыў будынак без якіх-небудзь абмежаванняў. Але нічога з ім не мог зрабіць і прадаць, рэалізаваць таксама не мог. У выніку ў мінулым годзе ён добраахвотна адмовіўся ад уласнасці. Яна перайшла Аршанскаму райвыканкаму, дакладней аднаму са структурных падраздзяленняў. У прынцыпе, будынак можа быць рэалізаваны. Галоўнае, каб была зацікаўленасць. Яшчэ раз падкрэслю, вельмі добрае размяшчэнне адносна і геаграфічная, і ў тым ліку адносна камунікацыя. Галоўнае, што будынак знакавы. Менавіта тут у 1928 годзе прайшоў першы з'езд камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. Там распачыналіся многія працэсы, якія потым правялі да ўз'яднання Заходняй Беларусі з Беларускай Советской Социалистической Республикой. То есть, в принципе, человек, который претендует на это здание, он в первую очередь приобретает ту историю, которая с ним связана. Потому что любой скажет, да я на пересечении этих же дорог построю что-то новое, но... Але гэта будзе не гістарычны будынак і не... Дарэчы, можна не толькі гісторыю набыць, можна набыць, напрыклад, стары млын умоўна. І запусціць вытворчасць. Можна вытворчасць, а можна зрабіць гасцініцу, можна, у прынцыпе, зрабіць сабе лецішча, жыллё, але гэта будзе ў водаахоўнай зоне. Зараз юрыдычна туды не прыйдзеш ніяк. А калі гістарычна гэты будынак, ён там знаходзіцца, і гэта гісторыка-культурная каштоўнасць. Дарэчы, млын у нас ёсць у Друцку. У Друцку млын, на беразе. У Шаркаўшчынскім раёне млын таксама, прычым там некалькі аб'ектаў, якія могуць быць, гэта гарадзец Лужкі. Таму падобных аб'ектаў і рака побач. Тут, калі пажадаць, у прынцыпе, можна
Коли территория находится, можно и обновить. Ну а Витебск, я плотину, так какая понимаю, была. это единственное, если мы говорим про Витебск, то это историческое здание, единственная возможность в центре что-то открыть, потому что, в общем-то, новая застройка невозможна, старая уже все занято. То... Ну, але зноў-таки трэба разумець, пад што. Вось, Віталь, мы зараз тут на всю вобласць замахнуліся, да? Але ўсё ж таки вы як прадстаўнік гарвыканкама. Па Віцебску, ну вось, тое, што адразу, напрыклад, кідаецца ў вочы, гэта будынак там на Калініна 1. Да? Гэта таксама ж, ну, нешта можна там зрабіць, жадаючы, не? Если желающий, да. Ага. Вот, кстати, в продолжении темы Дениса Валерьевича я хотел бы немножко осветить более подробно эту тему, что касается законодательства, вообще, которое применимо к историко-культурным ценностям. Потому что на каждое здание, вообще на каждую зону охраны, которая вообще существует, есть свое законодательство. Не только, если можно так сказать, общее какое-то законодательство, общепринятое законодательство, которое все знают, но с учетом того, что это историко-культурные ценности, у нас есть свое, опять же, особое законодательство. И на определенных моментах я хотел бы более подробно остановиться. Один из моментов, который нужно выделить, и я считаю, что нужно выделить, и по которому сейчас Витебским городским исполнительным комитетом проводится работа, это подписание охранного обязательства. То есть в соответствии с 75-й статьей Кодекса Республики Беларусь о культуре на каждую историко-культурную ценность, на помещение, которое размещается в историко-культурной ценности, собственником должна быть подписано охранное обязательство. Что собой представляет охранное обязательство? Охранное обязательство – это не договор. Это не какая-то там расписка, записка, как, опять же, по опыту принято считать. Вот граждане, когда приходят подписывать, они вот иногда так его называют. Это установленная форма Министерством культуры Республики Беларусь, которая была в 2016 году утверждена, в которой прописываются все обязательства, которые применимы к собственнику историко-культурной ценности. И вот по данному факту я хотел бы, наверное, обратить особое внимание, что, к большому сожалению, не все собственники осведомлены о том, что нужно действительно подписывать охранные обязательства. И, опять же, не все собственники не считают это охранное обязательство, что это какое-то там что-то такое... Серьезный документ. Да, серьезным документом. Да. И еще есть такая миф, можно сказать, легенда, которая ходит по поводу охранных обязательств, вот того, что вот я проживаю, вот жил там, допустим, вот 50 лет в памятнике архитектуры, к примеру, я не подписывал охранное обязательство, да, и вот если я подпишу охранное обязательство, значит, вот с момента, как я подпишу охранное обязательство, значит, на меня будет распространяться определенное обязательство. Что с юридической точки зрения совершенно не так. На это тоже я хочу обратить внимание. Обязанности, которые прописаны в охранном обязательстве, они уже распространяются на момент приобретения помещения либо всего памятника архитектуры в собственность гражданина, на физического лица и юридического лица. Также еще один немаловажный фактор в рамках законодательства, на который я тоже хотел бы обратить внимание, это указ 527 президента Республики Беларусь, который непосредственно касается физических и юридических лиц, которые осуществляют коммерческую предпринимательскую деятельность в памятниках архитектуры и которые оказывают посредством оказания данной деятельности воздействие на памятник архитектуры путем размещения средств наружной рекламы, создания дополнительных конструкций, вывешивания устройств кондиционирования воздуха, антенн и прочего-прочего. Что если такое происходит, то один раз за предыдущий год собственник обязан в течение произвести отчисление в фонд президента Республики Беларусь по поддержке культуры и мастатства в размере 5% от всей прибыли с учетом вычета всех обязательных налоговых платежей. Я хочу здесь еще обратить немаловажный фактор. Это только субъектов господарения. То не будем громадян пугать. Да. Я сказал до этого, да. На конт охоўных обязательств.
Падпісваць павінен кожны ўласнік кватэры, ці які мае частку гэтай кватэры. Гэта, ў прынцыпе, патрабаванне заканадаўства. Таму, калі у вас з'яўляецца там абвестка на доме, што трэба прайсці, гэта не якія-небудзь там махляры, гэта працуе аддзел культуры Віцебскага гарвыканкама, таму што пры афармленні, любым афармленні затым на рэалізацыю кватэры, калі кватэра будзе перапісвацца, ад вас у адпаведных структурах запросяць яшчэ не толькі тыя дакументы на кватэру, але і ахоўнае абавязацельства. Калі яго не будзе, прыйдзецца дадаткова бегчы ў аддзел культуры, афармляць. Раней гэта ўвогуле некалькі дзён на гэта трэба было патраціць. Зараз усё проста, прыйсці. Таму, калі вам па тэлефоне хтосьці патрабуе пашпартныя дадзеныя, гэта махляры. А калі вас прапануюць прыйсці на Фрунзе 11. Там ужо падпісваецца ахоўнае абавязацельства, гэта абавязковае патрабаванне дзеючага заканадаўства. Таму потым могуць узнікнуць, не тое, што праблемы, дадатковае абавязацельства з'явіцца потым. І зноў ж такі, ўсё роўна прыйдзецца падпісваць ахоўнае абавязацельства. Больш таго, у прынцыпе, у нас ёсць артыкул 20.1. За адмову ад падпісання ахоўнага абавязацельства можа быць уласнік прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. Адзінае, зразумела, што гарвыканкам гэтага не робіць. Навошта турбаваць людзей, заўсёды ідзем насустрач людзям, проста прапануем прыйсці і падпісаць ахоўнае абавязацельства. Санкцыі прымаюцца толькі ў вельмі крайніх выпадках, калі хтосьці пачынае аспрэчваць сваю ўласнасць. Дарэчы, за адмову ад падпісання ахоўнага абавязацельства можна праз суд, што кодекс аб культуры дазваляе, праз суд аспрэчыць правамоцнасць той ці іншай дамовы на рэалізацыю умоўнай гісторыка-культурнай каштоўнасці. Зразумела, па кватэрах гэта ніхто не будзе рабіць, але калі гаворка вядзецца пра якія-небудзь буйныя аб'екты, вялікія аб'екты, там былі прэцэдэнты, калі праз суд прыходзілася падпісваць ахоўнае абавязацельства, і ёсць у рэспубліцы прэцэдэнты, калі пазбаўлялі ўласнасці праз у судовым парадку. Таму тут не ўсё так проста, і гэта не простая фармальнасць. Хаця ўсё максімальна насустрач грамадзянам. Гарвыканкам, і не толькі гарвыканкам, у раёнах тая ж самая сітуацыя. Ідуць, падпісваюць, і заканадаўства рэалізуецца на практыцы. Опять же, я прошу прощения, подробно вот именно на этом остановиться. А давайте мы зараз, да, я разумею, что мы просто пойдем так далеко и глубоко, зробим невеличкую паузу, а поедем нашу афишу, культурные мероприемства, а потом уже будем больше грунтовно и про правы, и про обовязки так само. Зараз афиша. В ратуше проходит необычная интерактивная выставка. Экспозиция знакомит посетителей с удивительным миром науки через интерактивные приборы и устройства. Экспозиция создана в формате семейного досуга, где каждый посетитель может самостоятельно взаимодействовать с экспонатами, трогать, вращать, запускать механизмы и наблюдать за экспериментами. «Нити души» – выставка вышитых картин и интерактивного текстиля Галины Хиневич в Музее истории частного коллекционирования. Экспозиция объединяет авторские работы, реконструкции рушников и скатертей начала 20 века, а также произведения, созданные по мотивам старинных образцов из фондов музея. Каждое произведение отражает индивидуальный художественный стиль автора и глубокое уважение к культурному наследию. Для аматараў мастацтва Музей гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча прапануе ўбачыць творчасць вядомага віцебскага мастака. Выставка «Багіні ў калажах» Александра Салаўёва. Майстар аформіў больш за 80 спектакляў у Віцебску і больш за 100 розных тэатрах Беларусі за мяжой. А творы Александра Салаўёва знаходзяцца ў калекцыях вядучых музеяў краіны. На Белабародова 5 выстава сучаснага беспрадметнага мастацтва, унікальны выставачны праект, які не мае аналагаў на Беларусі. І ў гэтым годзе прысвечаны 100-годдзю з дня нараджэння знакавага віцебскага мастака Александра Салаўёва. У экспазіцыі прадстаўлена творчасць 22 мастакоў, дэманструюцца розныя віды выяўленчага мастацтва: жывапіс, графіка, скульптура, арт-аб'екты, тэкстыль, калаж. Абласная выстава-конкурс дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва «Кругазварот» праходзіць у Віцебскім абласным метадычным цэнтры народнай творчасці. Майстры-мастакі в обласці прадстаўляюць унікальныя вырабы, натхнёныя мясцовым каларытам, народнымі абрадамі і звычаямі. Выстава дае магчымасць пазнаёміцца з багатай фальклорнай спадчынай, народнай культурай і традыцыямі праз мастацкія творы, выкананыя ў розных тэхніках.
Музычна-паэтычны вечар на сцэне тэатра. Такія вечары сталі добрай традыцыяй. Артысты заўсёды з радасцю размаўляюць з гледачамі пра каханне, сяброўства і дапамагаюць у гэтым вершаваныя радкі і песні. А мы працягваем нашу размову пра нашы гісторыка-культурныя каштоўнасці, будынкі, якія могуць стаць вашай уласнасцю. І тут ніхто нікога не пужае зараз, а наадварот нам Віталь больш падрабязна растлумачыць, як што рабіць і якія правы, якія абавязкі. В продолжение темы, о которой мы разговаривали, про охранные обязательства, я могу лишь только сказать одно, чтобы никто не переживал и не боялся. Никаких дополнительных, опять же, обязательств, каких-то дополнительных мер к собственникам применяться не будет. Это не что-то такое страшное, что вообще, в принципе, может быть. Это лишь законодательство, которое есть, и оно будет, и мы от него, к сожалению, никуда не уйдем. Как правильно сказал Денис Валерьевич, никто никого... Да, есть определенные статьи, которые могут в какой-то степени повлиять на граждан посредством каких-то административных взысканий, но никто к этому не стремится. Мы все хотим, чтобы у нас люди спокойно жили в историко-культурных ценностях и соблюдали не жили, а действующее наоборот, зробить да? некие туристичные Да. объекты, инфраструктуру. То есть у нас, в принципе, наверное, работа построена на том, чтобы мы не только сами там, да, отдельно, вот мы отдельно, там, граждане отдельно, и чтобы это не превращалось в какое-то перетягивание там, того же одеяла или каната, да, если метафорично выражаясь, а наоборот, чтобы совместными усилиями вместе приходить к какому-то общему знаменателю, чтобы достигать определенных целей и решать те или иные поставленные задачи, не поставленные, просто задачи, которые возникают, опять же, у граждан, да, есть там определенные моменты, мы готовы, опять же, со своей стороны всячески содействовать этому. Ну, то есть, я считаю, так и должно быть. Но это мы что говорим, что касается охранных обязательств. Я бы еще хотел немножко остановиться на капитальном, на вообще, в принципе, ремонтных работах, которые проводятся на историко-культурных ценностях. Как я уже сказал ранее, в историко-культурных ценностях есть свое законодательство, и проведение любых работ на историко-культурных ценностях, они тоже определяются данным законодательством. То есть, допустим, капитальные ремонтные работы, да, которые проводятся, если мы будем брать третью категорию ценностей, то они должны проходить в соответствии с получением дозвола, согласования разработки проектно-сметной документации и согласования этой проектно-сметной документации Витебским областным исполнительным комитетом. Если мы говорим про какую-то реконструкцию, реставрацию памятника архитектуры, то, соответственно, эти работы проводятся в соответствии с программами работ. То есть программа работ у нас есть, кстати, город Витебск у нас считается одним из городов, где самое большое количество аттестованных научных сотрудников, которые могут составить непосредственно эту программу работ и вообще, в принципе, разработать проект на проведение работ. Поэтому для проведения реставрации и составления программы работ собственнику необходимо обратиться к аттестованному специалисту Министерства культуры Республики Беларусь, как научному сотруднику, для составления этой программы. Ну, до речі, рекламу не будемо нікому робити. Сапраўды, Віталь сказав, що у нас їх шмат. Повний спіс усіх атэставаных спецыялістаў, якія могуць ажыццяўляць навуковае кіраўніцтва на гісторыка-культурных каштоўнасцях, размешчаны на сайце Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Там прозвішчы, месца працы і кантактныя дадзеныя. Таму без праблемаў можна знайсці і, у прынцыпе, выходзіць на таго, з кім вы зацікаўлены работаць. Вось тады такое даволі важнае, напэўна, пытанне, калі чалавек, прыглядзеў, напрыклад, сабе там замак Белы Ковель, да? Таксама ж ён, яго можна набыць, не? Калі будуць канкрэтныя прапановы. Добра, проста як прыклад. І вось жаданне ёсць, да, мару здзейсніць, жыць у палацы там ці ў замку, але ты, напрыклад, чалавек, які ніколі не сутыкаўся з гэтымі будаўнічымі працамі, праектнымі, ці можна зрабіць папярэдні разлік
колькі патрэбна будзе грошаў і часу на то, каб гэта аднавіць і зразумець увогуле, паспееш ты ці, ось як, ну, як мы казалі на пачатку, што ну, кагосьці сіл просто не хапіла, ці зноў-такі не разлічыў свае магчымасці. Тут прасцей могуць пралічыць якраз тыя самыя атэставаныя спецыялісты, якія маюць вялікі досвед ужо работы менавіта з падобнымі аб'ектамі, але не ўсё можна так проста набыць, хаця не паўсюдна, скажем так, роля дзяржавы ў гэтым. Асобныя аб'екты могуць знаходзіцца ў прыватнай уласнасці ці ва ўласнасці якіх-небудзь суб'ектаў гаспадарання, асабліва калі гэта проста юрыдычныя асобы, там якія-небудзь акцыянерныя таварыствы і гэтак далей. Там увогуле проста там два уласнікі паміж сабой заключаюць дамову і можна набыць без аўкцыёну. І пытанне, колькі гэта будзе каштаваць, у прынцыпе, вырашаецца непасрэдна пакупніком і тым, хто прадае гэты аб'ект. А з аб'ектамі, на вялікі жаль, прадаць можна не ўсё. І гэта праблема. У нас ёсць тыя аб'екты, якія, скажем так, ну, ёсць былыя сядзібы, якія знаходзяцца ў розным стане. Некаторыя прасцей закансерваваць, некаторыя прасцей прадаць і аднавіць, але зразумела, што адну справу набыць сядзібу і зрабіць там хай нават пад жыллё прыстасаваць. Гэта можа і можна набыць і былы млын, прыстасаваць пад жыллё і непасрэдна кожны дзень выходзіць і глядзець там, як рака працякае побач, непасрэдна знізу нават. Ну, медытацыя, рыбалка. Асобныя невыкарыстоўваемыя храмы, напрыклад, ты проста так не рэалізуеш. Па адной простай прычыне, ну, зразумела, што культавыя будынкі, калі раптоўна, там не зробіш аграсядзіб. Гэта той культавы будынак, які зараз з'яўляецца такой турыстычнай руінай у тым ці іншым населеным пункце, і мясцовыя жыхары будуць катэгарычна супраць. Адна справа там зрабіць музей, пытанне толькі навошта музеі ў якім-небудзь невялічкім населеным пункце, і яны не рэнтабельны. Другая справа, ці можна там аднавіць гэты культавы будынак і выкарыстоўваць яго ў першасным прызначэнні. Ну, зноў-такі, наколькі гэта мэтазгодна. Ну, мы таксама, калі вандравалі, напрыклад, касцёл Веранікі ў селішчы, зноў-такі ў Шацкі раён, ну, хацелася б, канешне, хаця б закансерваваць, каб там далей руйнаванне не пайшло. Але сутнасць у тым, што як нават і мясцовыя кажуць, а туды няма каму хадзіць ужо. Асабліва... Як непасрэдна у... Ці няма рэлігійнай абшчыны непасрэдна, гэта часта датычыцца касцёлаў ва ўсходняй Віцебшчыне, калі ну, каталікі так спецыфічна крыху пражываюць па тэрыторыі, і можа быць, якраз там, дзе раней быў які-небудзь манаскі ордэн і яго манастыр, зараз там асабліва побач прадстаўнікоў гэтай канфесіі няма. І сапраўды хадзіць няма каму. Таму ўзнікае пытанне, ці ёсць другі прыклад, калі стаяць зруйнаваныя праваслаўныя цэрквы, а побач ёсць ужо царква, якая дзейнічае. І тут вельмі праблематычна. Скажем так, сродкі патрэбныя мясцовай абшчыне прыходу дзеля таго, каб падтрымліваць дзеючую царкву. І зразумела, калі б ім зрабілі і перадалі вось гэтую руіну, там бы ніхто не адмовіўся. А так сродкаў адразу на два храмы не хапае. І гэта вялікая праблема. Што рабіць з гэтымі аб'ектамі? Самае простае, што можна зрабіць, гэта, канешне, кансервацыя. Але кансервацыя, дзеля кансервацыі патрэбны сродкі. Ну, у лепшым добра, калі б туды прыйшоў які-небудзь фундатар, ну, слова інвестар не самае лепшае, лепей браць гістарычныя фундатары, які вось жадае аднавіць храм, умоўна, там яго малая радзіма, і я думаю, абшчына не адмовіцца, калі ёй перададуць адноўленую царкву. Яны змогуць дзве ўтрымліваць. Рэканструяваць адразу, дакладней, падтрымліваць адну, рэканструяваць другую, ну, гэта праблематычна. Таму для большасці гэтых аб'ектаў самае простае выйсце – гэта проста кансервацыя. Зрабіць так, каб у аб'екты не трапляла вільгаць, вада, ў першую чаргу, ў сцены. Ну, ці зрабіць часовы дах. У нас ёсць добрыя прыклады, у нас ёсць былы манастыр Базыляна ў Оршы, які ў зруйнаваным выглядзе, але над ім зрабілі часовы дах, і ў такім выглядзе ён, у прынцыпе, можа стаяць, покуль уласнік не знойдзе фінансавання дзеля таго, каб
прывесці яго ў належны стан. Ну, спачатку можна прывесці фасады дзеля таго, каб ён проста быў упрыгожваннем, а унутраныя работы там зацягваць на больш працяглы час. Потым паступова ўжо займацца Тут далей. варыянты ёсць, але там ёсць фінансаванне. Мы, дарэчы, можам паглядзець на падобныя аб'екты, зруйнаваныя На фотаздымках. на фотаздымках, і якраз каб усведаміць маштаб праблемы. Таму што ну вось гэта Бегомоль, царква ўсіх святых. Тут цікавы варыянт ёсць, можна часткова будынак выкарыстоўваць. Ну так, таму што туды прыязджаеш, вось фасад, галоўны ўваход ён ёсць, Ён у добрым стане. У добрым стане, а потым заходзіш, а там А другая нічога няма. частка можа быць, ну пра яго зараз крыху асобна скажу. Вось тая самая святая Вераніка, вялікі у селішчы ў Шацкім раёне вялікі касцёл, які адзінае, што можна, гэта кансервацыя і выкарыстанне Там крас таксама яшчэ і кляштара. як турыстычны аб'ект. Гэта адна з цэркваў у Аршанскім раёне, там у нас 3 праблемныя царквы. Гэта у нас Межава. У Межава ёсць рэлігійная абшчына, але яна знаходзіцца ў іншым будынку, які таксама з'яўляецца помнікам архітэктуры. Гэта Обаль, Шумілінскі раён. Ну, на Обалі зараз праводзіцца, у іх распрацавана праграма работы, там праводзяцца работы па кансервацыі, аднаўляць. Калі прыйшоў інвестар, будынак можна прадаць і можна аднаўляць, але гэтага няма. Гэта сядзіба ў вёскі Вопытная. На вялікі жаль, тут збольшага таксама толькі кансервацыя магчыма. Это Расонскі. Ой, Расонскі, Верхнедзвінскі раён. Аднаўленне магчыма, але велізарныя сродкі на гэта патрабуюцца. Ну гэта Смаляны. У Смалянах увогуле ў адным месцы адразу сканцэнтравана 3 руйнаваных аб'екты. Гэта касцёл, які асноўны аб'ём ён у прынцыпе захаваўся. Гэта вось Алексеевская царква. Пры гэтым там ёсць яшчэ адна драўляная старажытная царква, якая выкарыстоўваецца, якая з'яўляецца помнікам архітэктуры. Хаця, дарэчы, гэта царква часткова закансервавана. Там ёсць часовы дах над асноўным аб'ёмам. І там жа узвышаецца той самы белы ковель, які... І там жа яшчэ ёсць, памятаеш, Ваня, там ёсць таксама млын. Там шмат чаго сканцэнтравана ў адным месцы, але вось наконт аднаўлення з белым ковелем самае простае гэта умацаваць гэтыя сцены, зрабіць дах, каб не зацякала вільгаць, ну каб ападкі не траплялі. І тут можна зрабіць цікавую аглядавую пляцоўку. У нас ёсць такія прыклады у сусветнай практыцы, калі асобная металічная канструкцыя, і па сутнасці вось прыязджалі б турысты, падымаліся на ўзровень верхняй вежы і маглі аглядаць тую самую мясцовасць, тое, што зараз знята з Як на квадракоптера. Ельні ёсць такая металічная. Але вось напэўна, да вас, Віталь, такое пытанне наконт зноў-такі юрыдычныя больш, да, вось гэтыя аспекты. Якія ўвогуле могуць узнікнуць праблемы пры правядзенні работ і ці адбываецца потым кантроль, калі ідзе ўжо, ну, вось всё, ты ўласнік, набыў будынак, праходзяць работы. Ці адбываецца потым кантроль, наколькі гэтыя працы яны адпавядаюць патрабаванням. Таму што, ну, потым ужо пачынаецца, я ўжо ўласнік гэтай сядзібы. І вось я хачу тут трубы вось такія пусціць, а не тыя, што былі ў праекце, таму што гэтыя там, напрыклад, ну, на што мне там браць дарагія, гэтыя больш танныя. Вось якія праблемы і ці А вот здесь у меня теперь будет окно. І дзверы у меня не тут, і калоны мне гэтыя перашкаджаюць. Ну, здесь, наверное, я скажу, что собственники, которые начинают проводить какие-то ремонтные работы, вообще, в принципе, какие-то работы на историю культурной ценности, они все должны проводить все эти работы в соответствии, опять же, повторюсь, с проектной документацией. Насчет контроля, он происходит ежегодно. Да. Помимо того, что Новокомк, да, как научным сотрудникам, как сказал Денис Валерьевич, проходит непосредственно контроль, так и при помощи, опять же, отдела культуры горосполкома, управления культуры горосполкома. Ну, а проблема, наверное, самая распространенная. Ну, плюс акт увода ў эксплуатацыю не будзе падпісаны, калі аб'ект не адпавядае праектнай дакументацыі. А далей ізноў адміністрацыйная адказнасць, і не толькі адміністрацыйная ёсць, таму тут не все так просто. Еще одна из, наверное, таких самых основных проблем, которая иногда возникает при проведении тех или иных работ на истории культурных ценностей, это, конечно же, финансирование. Потому что бывает, когда все только начинается, там, стоимость одна, допустим, работ, там, ну, там, к примеру, там, перекрытий и прочих моментов,
А впоследствии, ну, соответственно, стоимость вырастает, и немножко собственник, опять же, чуть-чуть не подрасчитывает свои средства для... Ну, тогда уже, как сказал опять же Денис Валерьевич, работы приостанавливаются, при хорошем случае, да, работы приостанавливаются, их же нужно... Ну, то тут так само идут на Всё сустрач, верно, конечно. Ну и в первую очередь их нужно тоже консервировать, обязательно консервировать, потому что при проведении ремонтных работ на истории культурной ценности затрагивается части этой истории культурной ценности, и чтобы не, так сказать, повлиять на то, чтобы как-то она начинала разрушаться, обязательно нужно его консервировать. Это очень важно, я бы так сказал. Ну і наконт, знову ж таки, фінансування. Тут не тое, што не разлічылі, тут не разлічваюць не тое, што аб'ект стане даражэй у некалькі разоў, а просто ёсць умоўна юрыдычная асоба, у якой ёсць пастаянны прыбытак, а раптоўна змяняецца кан'юнктура і просто фінансаванне спыняецца. І вось тут, на вялікі жаль, у нас такія праблемы ёсць у горадзе. У нас ёсць уласнік, не будзем называць, але нават спрабавалі, ёсць праблемны аб'ект у Віцебску, гэта Камсамольская 28, аб'ект, які спачатку доўга высялялі былых уласнікаў, потым прадавалі яго, рэалізавалі, з'явіўся юрыдычная асоба, якая набыла, якая нават праект распрацавала, а потым змянілася кан'юнктура і все, фінансаванне скончылася. У іх некалькі аб'ектаў у горадзе. Некаторыя аб'екты, усе аб'екты зараз, ну не ўсе, па меншай меры па гісторыка-культурных каштоўнасцях яны былі арыштаваны, яны рэалізуюцца як арыштаваная ўласнасць. Асобная іх уласнасць ужо набылі, гэта Дзімітрава 10, Дзімітрава 12. Таму там, ну там, па сутнасці, усе работы завершаны, таму я б не называў гэта аб'ект як не выкарыстоўваемы. Там хай уже фасады, дах, усё ёсць, там нічога не пагражае захаванню аб'екта, ён просто не выкарыстоўваецца, не ўцягнуты ў гаспадарчы зварот. Гэта фінальнае цяпер новым уласнікам будуць пытанні, як увесці і ў чым там праблема, чаму гэта не завершана. А вось Камсамольская 28 аб'ект, які, на вялікі жаль, знялі дах. Ну, каб людзям разумець, гэта насупраць другой гімназіі. І покуль, у прынцыпе, аб'ект рэалізуецца, хочацца верыць, што туды прыйдзе новы інвестар. Таму што зараз, ізноў ж такі, аб'ект пад арыштам знаходзіцца. І дзяржава нават не можа забраць. Хочацца верыць, што спрацуе як і з ОПСай, хто-небудзь набудзе аб'ект і будзе рэалізоўваць, таму што там шмат чаго можна зрабіць. Там нават праект пад гасцініцу ўжо распрацаваны. Ну вось, там каля вакзала, гэта, ну, мне Ну, при том, что проект под гостиницу был уже очень много лет назад, но, к сожалению... Ну, там были складанасці, спачатку складанасці, калі уласнік вырашаў, што рабіць, потым змяняліся крыху мэты, потым вырашылі, што не гасцініцу варта, просто жылы дом элітны ў цэнтры горада, а потым змянілася кан'юнктура і фінансавыя магчымасці просто змяніліся, і ўсё. Хотя очень-очень красивое здание, большое, которое приходит в упадок. Вось у гэтым праблема, на вялікі жаль, і чыста юрыдычна тут покуль дзяржава, гарвыканкам ставіў пытанне, падавалі ў суд, але ў сувязі з тым, што адначасова падалі ў суд і адначасова аб'ект быў арыштаваны, было прынята рашэнне, што навошта адначасова весці два працэсы, ўсё роўна будзе выставляцца праз суд. И проводить процедуру заново, да, проводить процедуру заново, поэтому, да, было принято решение оставить исковое заявление без рассмотрения и уже, так сказать, отдать на откуп отделу принудительного исполнения, чтобы они реализовывали данное здание посредством аукциона. И оно... Вообще, это вся информация. Да. Сколько вообще времени есть у собственника после того, как все формальности соблюдены, все подписано, все решено, или все тоже индивидуально, и опять возвращаемся к программе, по которой... Все индивидуально, плюс есть договор, где прописываются конкретные умовы, что трэба там зрабіць. Але трэба ўлічваць, што і аб'екты розныя. Вось мы глядзелі царкву ў Бігомлі, дарэчы, быццам бы руйнаваны храм, але часткова там зараз гэта той прыклад, калі аб'ект належыць абшчыне. І там, у прынцыпе, бацюшка вельмі зацікаўлены ў аднаўленні. Ён ужо закрыў гэтыя сцены, тое, што мы бачылі, крыху інакш выглядае, ён зрабіў меры дзеля таго, каб забяспечыць, каб вільгаць не трапляла ў кладку.
Больш таго, тэрыторыя ачышчана, і, ў прынцыпе, ён разглядае магчымасці аднаўлення храма. Пры гэтым аднавіць можна, у прынцыпе, з таго ж самага матэрыялу, па сутнасці, і праект ёсць. Праект 19 стагоддзя, вось аднавіць, як ён выглядаў першапачаткова. З другога боку, можна падысці крыху інакш. Можна аднавіць, не аднавіць, а больш-менш прыстасаваць той аб'ём, які захаваўся гістарычна, а унутры зрабіць якую-небудзь канструкцыю, якая створыць дадатковы аб'ём, ну, металічную канструкцыю, абшываецца, робіцца храм, які можна выкарыстоўваць. Але пры гэтым гэта канструкцыя адначасова будзе утрымліваць сцены, дах, які будзе закрываць вось гэты аўтэнтычныя руіны. Гэты падыход, у прынцыпе, дапусцімы, рэстаўрацыйна. Мы захоўваем тое, па сутнасці, як ёсць, але пры гэтым аднаўляем і выкарыстоўваем як храм. И функционально, и глобально І ничего не меняется. функцыянальна, але пры гэтым у нас ёсць аўтэнтычная руіна, таму што калі мы пачнем да гэтай руіны надбудоўваць, прыбудоўваць, там ужо можна паралельна згубіць частку таго, што захавалася. Таму тут два варыянты: ці мы поўнасцю па сутнасці аднаўляем, ці вось робім такой сінтэз, але пры гэтым захоўваем найбольш гістарычную частку, тое, што ёсць. І пры гэтым храм не губляецца. І он ізноў ж такі будзе выкарыстоўвацца, ну, крыху там некалькі квадратных метраў, агульная плошча скароціцца ўнутры, але чыста тэхнічна ўсё магчыма. У нас літаральна хвіліны застаецца, і вось, ну, такое даволі важнае пытанне, я думаю, дзе прасцей за ўсё праглядзець гэтыя аб'екты і ўсю дакументацыю, вось, пра якую нам сёння вы распавядалі, на сайтах, я так разумею, аблвыканкама, С чего начать, Міністэрства культуры. может быть, даже? Наконт правядзення работ інфармацыя на сайтах аблвыканкама, на сайтах гарвыканкама ёсць, на сайце Міністэрства культуры, там спіс навуковых кіраўнікоў. Вось, пра тое, што вы казалі. Наконт таго, што рэалізуецца, ёсць інфармацыя на сайце Віцебска аблвыканкама адносна вобласці, ёсць інфармацыя Віцебск камітэта аблмаёмасці. Ну, калі гаворка вядзецца пра горад Віцебск конкретно. На сайте Витебского городского исполнительного комитета тоже эта информация. Плюс ёсць на карце інвестара, але зноў ж таки просто варта нават спіс помнікаў паглядзець і ўбачыць, што у вас цікавіць. Аб'ектаў гістарычных хапае. Тых аб'ектаў, якія можна аднавіць. На вялікі жаль, асобныя з іх належаць, напрыклад, якім-небудзь сельскагаспадарчым прадпрыемствам. Зразумела, там, але калі гэта сельскагаспадарчае прадпрыемства з'яўляецца адкрытым акцыянерным таварыствам, там увогуле праз дагавор можна ўсё набыць. Галоўнае проста праяўляць ініцыятыву, калі ёсць жаданне, людзі тэлефануюць перыядычна, не пытанне ўпраўлення культуры ці ў мясцовыя райвыканкамы тэлефануйце, і вы даведаецеся, што, як можна набыць. Ну вось, цікавыя прапановы, глядзіце, выбірайце, што можна набыць сабе ў маёмасці, таксама звяртайцеся. Дзякуй вам за даволі падрабязную такую інфармацыю. Я думаю, што шмат для каго гэта было вельмі карысна. Дзякуй. Но если вдруг кому-то показалось, что предстоит большой объем работ, то вот у нас сегодня были люди, которым предстоит еще больше объем работ, потому что это и курировать эту деятельность, и контролировать, и помогать, и быть рядом, и подсказывать. В общем, кому обращаться, я думаю, после сегодняшней программы вопросов нет. В завершении еще будет музыкальный номер. Это Нил Вербицкий. Вам мы желаем нескучного вечера. И обязательно увидимся здесь, в вечернем Витебске в 19:00. Не забудьте нас включить. Всего доброго, пока.